Прывітанне! З вами канал «Свобода Премиум», я Юрий Дракохруст. Тема сённяшняй праграмы – юбілей беларускай службы «Радыё Свабода». Сёння з намі наш гость, былы дырэктар той самай беларускай службы «Радыё Свабода» Александр Лукашук. Александр, прывітанне. Прывітанне. Александр, я хочу збудаваць нашу гутарку як гутарку пра мінулае і гутарку пра сучасны дзень. Вось зараз беларускія дэмакратычныя сілы, беларускія дэмакратычныя людзі думаюць пра тое, што рабіць, што трэба рабіць тады, калі ў Беларусі все ж таки пачнуцца змены, і зноў пачнуцца змены. Калі адкрыецца, так бы мовіць, в акно магчымасцяў. Вы пачалі працаваць на беларускай службе на самом пачатку 90-х гадоў, на самом пачатку беларускай незалежнасці. І прапрацавалі практычна амаль да цяперашняга часу больш 30 гадоў. Вот вяртаючыся на пачатак 90-х, як беларуская служба «Радыё Свабода» здолела выкарыстаць тое в акно магчымасцяў? Юр, я думаю, што любая гутарка, асабліва пра журналістыку ці пра перамены, заўсёды гутарка пра будучыню. Нават калі мы будзем абмяркоўваць мінулае, я з вамі згодны. Я пачаў, першыню прагучаў уже як аўтар на Свабодзе рэгулярна в 1990 годзе. І вось в этом 1990 годзе у Беларусі з'явілася песня, якая так называлась «Радыё Свабода». Это была песня гурта «Улис», такая рок-баляда. «Радыё Свабода», мы твои хвалі і подых, не пакіне нас надзея. Это трошки, ведаеце, містычная песня, містычная в тым сэнсе, што яна трохі загадкавая. Яна, чаму з'явілася песня з «Радыё Свабода»? Чаму яна, пра што яна ўвогуле, з якой такой нагоды? І вось шмат гадоў пазней аўтар слов Фелікс Аксёнцаў у інтэрв'ю патлумачыў. Он сказаў, што «Радыё Свабода» – это як благадаць, як нірвана, як Дух Святы. Вот я цитую докладно. Разумеете, что он меў на увазе? Что «Радыё Свабода» тады на пачатку вот этого акна магчымасцяў уяўлялася як пэўным сэнсе нейкі духовны ідэал. Этот духовный идеал имел свои складники. Первое – это была американская станция. И значит, она отоясамливалась с тем, что собой уявляет Америка. Моцная, поспяховая, заможная, вольная. Вы выбираете, что хотите, да? Это узор сапраўды, до якого хотелось бы, ну вот, жить як у Америцы, да? Носить джинсы, слухать эту музыку, подорожничать по свете, глядеть эти фильмы. Американская станция. Другое – эта станция была антисоветская и антикоммунистичная. Это как раз конец 80-х, початок 90-х, где идет эта борьба с советским и с коммунистичным. И вот люди, которые змагаются с этим злом, яны маюць вот такого союзника. Ну и третья еще околичность была. Эта станция была на беларускай. А это как раз был час, калі нацыянальнае запатрабаванне адраджэння было вельмі вострае. Беларускі народны фронт, шматлікія НГОs, организации, они все имели национальный характер. И вот эта триодинность, духовный идеал, заможный идеал борьбы, идеал национального адраджэння, они как были увасоблены у «Радыё Свабода». І з «Радыё Свабода» не толькі слухалі, з яе бралі прыклад. Многія журналісты, якія пачалі пісаць і слухаць і гаварыць і выступаць на сваіх радыёстанцыях, беларуская маладзёжная, напрыклад, ці у друку, в прынцыпе, арыентаваліся на такі тып журналістыкі. Іншымі словамі, акно магчымасцей, пра якое вы сказалі, было надзвычай вялікім для «Радыё Свабода». Але в белорусском выпадку это оказалось не совсем окно. Это оказалось, хутчэй, я бы сказал, двери, до того ж заколоченные. Справа в тым, что «Радыё Свабода» працягвала вещать на коротких хвалях.
Наши передатчики были в Португалии, в Испании, в Марокко. Як дырэктар я шмат гадоў, шмат часу праводзіў тым, што спрабаваў выбіць лепшыя частоты, лепшыя дыяпазоны. Прычым хвалі мянялись кожныя 2 гадзіны. Это быў такі галаўны боль, як паведаміць слухачам. Да? То, што нас слухалі насамрэч, і слухалі з такой адданасцю, это была анамалія. Справа ў тым, што Беларусь аказалася адзінай краінай на еўрапейскай частцы былога Савецкага Саюза, дзе Радыё Свабода ніколі не мела унутранай уласнай рэтрансляцыі. В России Ельцин прыняў дэкрэт, свабода была ўзаконена, атрымалі свае дыяпазоны, свае частоты. Перадатчыкі сталі працаваць, падпісаныя кантракты па ўсёй краіне. Ва ўкраіне десяткі радыёстанцый рэтранслявалі украінскую свабоду. Тое ж самае было в Грузии, тое ж самае было в Молдове, в Казахстане, в Беларуси ніколі. Вот гэты момант, в этом сэнсе акно магчымасцяў не было открытое, двери заставались. Это не причина этого, это важное питание. Не тому, что Радыё Свабода не старалась. Я в архиве не глядел, великая переписка была с кіраўніцтвам тагачасным Совета Министров белорусским, с неким там Столяровым, старшынём Дзяржтэлерадыё. Амаль подышлі ўжо да вырашэння пытання рэтрансляцыі, але так ніколі гэтыя дзверы і не пераступілі. Выснова з гэтага адна насамрэч. Нават калі у тебя ёсць выдатная магчымасць, ёсць акно, не даць яму ператварыцца ў дзверы. Трэба ўсё ж такі знаходзіць магчымасць і ламацца ў этой двери. Я, до речі, памятаю ваш расповед, што калі вы былі ў Менску, размаўлялі в адміністрацыі Лукашэнкі, і адзін з чыноўнікаў его, здаецца, намеснік кіраўніка адміністрацыі, сказаў, што мы, в прынцыпе, былі бы не супраць, но за вашым радыё надта вялікі хвост холодной войны. История минулая не миная у некоторых месцах даволі доўга. І часам хвост кросіць сабакам, як вядома. Трошки іншае. Александр, а вот за гэтыя больш 30 гадоў, і калі вы былі шэраговым супрацоўнікам, і калі узначалілі службу, якая самая, может быть, яскравая, самая запоминальная, самая показальная история, эпизод, ситуация? Вот что вам з этих 30 годов запомнилось? Працы, службы? Юрий, вот, каб адказаць на ваши простые пытанні, мне трэба взять вот эту книжку и прочитать ее цалкам у этэры. Там, дзе няма цемнаты, Радыё Свабода, это моя апошняя книга, якая неўзабаве, спадзяюся, стане уже доступной вот у наступным месяце. И все 300 сторонок – это отказ… Покажите, як она выглядает. Все 300 сторонок – это отказ на ваше пытанне. Але, ведаеце, все ж таки два прыкладу я прывяду. Один даўжэйшы, один карацейшы. В 2010 годзе я быў у Менску, мы вели рэпартаж з выбараў у снежні прэзідэнцкіх, які скончыўся паходам з Кастрычніцкай плошчы на плошчу Незалежнасці перад домам урада. І потым скончыўся такім крывавым даволі пабоішчам. Больш за 700 чалавек былі арыштаваныя. Я вёў рэпартаж з этой плошчы для нас, ну і таксама для CNN. CNN не мела сваёй каманды ў Менску, але карцінку яны бралі аднекуль ад Reuters, а ім трэба было каментар. Я вот стою на этой площади, уже амаль всех разогнали, и веду репортаж для CNN по-ангельску. Каля меня стоит два полковники подбегли и не ведают, что робить. Ну, ангельская мова их с толку сбила, и они так довольно ветливо дочекались, покуль я скончил, повернулся, и тогда они меня уже выштурхнули з этой площади. И вот это было 19 снежня 2010 года. 700 человек у турмах выдатна спрацавалі беларускія праваабарончыя арганізацыі. Яны ўжо тады здолелі запісаць імёны всіх, каго пасадзілі. Весна, в першую чаргу, і іншыя. І вось, калі мы пабачылі этот спіс,
мы тады прынялі рашэнне, што нашу навагоднюю праграму, якую мы з вами заўсёды рыхтуем кожны год, вынікі года, там нейкія прагнозы на новы год, мы вырашылі яе адкласці, выкінуць з эфіра. І замест этого прачытаць імёны вот этих 700 зняволеных людзей, якія сустракалі і каляды, і Новы год у турме. И не просто прочитать, а попросить их прочитать знакомитых людей свету. И в этой программе у нас брали удел министры замежных справ краінавого развязу, брали знакомитые сусветные философы от Фукуямы до іншых, святары, музыки, знакомитые былые диссиденты, як Елена Боннер ці Сергей Ковалёв з России, письменники. А открываў праграму чытаннем імёнаў былы прэзідэнт Злучаных Штатаў Джордж Буш, а сканчаў на літару Я імёны Вацлаў Гавел, былы прэзідэнт Чэхіі. І аднаго і другога я запісваў, ну вот сваё рэзюмэ я магу сказаць, што я вучыў беларускай мове прэзідэнтаў США і Чэхіі. Яшчэ б каго-небудзь у Беларусі навучыць. Вось эта праграма, мне здаецца, што она незвычайная и вартая особной згадки. Это было в 2010 году. Ну, а калі говорить про больш близкий час, я вот часом кажу своим сябрам, ведаеце, вот калі потраплю уже на той свет, и там святы Петр стане, кажет, ну, будем вырашаць, куда тебя запускать, что ты зрабіў. И я ведаю, что я не буду говорить там про десяток своих книг, якія написал, там про розныя узнагароды, якія мы атрымалі. Я спытаюся, у вас есть магчымасць показать видео? У нас все есть. Я скажу, ну вот показывайте видео. Минута 15 секунд. Это видео наша здымачная группа зняла у Менску у жнівні 2020 года. Перед будынкам дзяржаўнага тэлерадыё на вуліцы Макаёнка адбываўся масавы пратэст. Сотні людзей, можа, тысячи прыйшлі і пратэставалі супраць хлусні на беларускім дзяржаўным тэлебачанні і радыё. І калі яны пабачылі, што з'яўляецца здымачная група «Свабоды» з нашай паходняй, з аранжавым знакам, і пазналі нашых ведучаў, раптам яны спыніліся скандаваць ганьба і пачалі скандаваць «Радыё Свабода! Радыё Свабода! Радыё Свабода!». Калі я гляджу это відэо і бачу гэтых прыгожых, маладых, упэўненых, шчаслівых людзей, якія стаяць на вуліцах Менску і скандуюць, ведаеце, это голас будучыні. Я вот шчыра вам скажу, я не могу пераглядаць это відео без слёз. Александр, конкретное пытанне. Вы показали книгу, а где ее можно набыть? Где и калі ее можно будзе набыть, скажем так? Ну, беларуская служба «Радыё Свабода» адзначае сваё 70-годдзе 20 травня. Вот, значит, у траўні, перед этой датой, маладое беларускае выдавецтва vesnabooks.eu, оно месяца тут у Празе, можна будзе замаўляць у гэтым выдавецтве. Ну, я думаю, пройдуць таксама прэзентацыі в тых сталіцах, дзе цяпер жывуць многія нашы слухачы і многія нашы журналісты. Александр, наступнае пытанне ў пэўным сэнсе у дадатак да папярэдняга. А якія самыя складаныя, самыя цяжкія рашэнні вам даводзілася прымаць, ну, скажем так, уже на пасадзе дырэктара службы? Ведаеце, есть такая в менеджменте, как сказать, максима, такая истина, что директор, які адчувае асалоду ад таго, што ён звальняе людзей, не можа быць дырэктарам. А менеджер, які не можа звольніць чалавека, не можа быць менеджерам. Я бы сказал, что самое тяжкое – это заўсёды вот такие ситуации с людьми, калі говорить менавіта про дырэктарскую працу. Але калі говорить про больш асабістую, ведаеце, у меня была аднойчы ситуация такой тотальной невыкрутки, якая мусила каштаваць мне и посады директора, и працы на «Радыё Свабода». Это адбылося в 2012 годзе.
Я приехаў у Менск і раптам пабачыў, што на мой email прыйшло паведамленне, што адбыўся нейкі акт сабатажу на менскім метро. Нехта пасек кабелі, зменены рух цягнікоў, был подпіс па-беларуску, тэкст. Ну, мы звычайна атрымліваем нейкія падказкі, як все сродкі масавай інфармацыі ад сваёй аўдыторыі. Я прыйшоў тады ў бюро, в рэдакцыю і папрасіў праверыць, знайсці другую крыніцу. Вельмі хутка знайшлі другую крыніцу аднаго з супрацоўнікаў метро, які пацвердзіў: так, сапраўды, нехта пасек кабелі, рух быў спынены, ідзе праверка этого акту дыверсіі. І мы апублікавалі эту нататку. І это все адбылося, ну, першай палове дня. У другой палове дня, гадзіны ў 3, у нас в бюро зазваніў тэлефон. Званілі з КДБ, тэрмінова выклікалі загадчыка бюро на эту сустрэчу. Мы сталі думаць, в чым справа. Якраз вот перед гэтым, калі памятаеце, вот эта украінская група ФМН, баявыя такія дзяўчаты, зладзілі перформанс у Менску, іх пахапалі, потым каго пагалілі, каму аблілі валасы нейкай фарбай, вывезлі ў поле недзе па Слуцкам і выкінулі. І от наша калега вела адтуль рэпартаж, ну, ее таксама затрымалі. І радыё з этой нагоды з пратэстам выступіла. Мы думалі, можа, вот это прычына, можа, яшчэ якая. Пра метро проста в галаву не прыходзіла. Загадчык бюро меў досвед сутыкненняў з афіцыйнымі сілавымі структурамі, і ён меў такое правіла: ніколі ні на што не пагаджацца адразу. Он кажа: я не магу, я зараз занята, не магу прыйсці. Кажа: вы не можете, мы к вам сейчас прыйдзем. Ну, они пагандляваліся яшчэ і дамовіліся, што ён паедзе в КДБ, значит, в канцы дня, 6 вечера. И вот он поехал в КДБ, а я так само вышел из бюро и пошел в метро. У меня в этот день была презентация моей книги некая, якая вышла. И тут звонок. И звонит загадчик бюро и каже мне: я звоню с кабинета товарища полковника. Товарищ полковник, хочу ведать, кто нам прислал поведомление про теракт у Менскім метро, про акт саботажу, диверсии у Менскім метро. И каже, что коли мы ему не скажем, кто, то они придут в бюро, возьмут все наши компьютеры и сами знойдут, и компьютеры не вернуть. А погроза не была пустая, потому что КДБ не раз уже конфисковал маёмость, нават на якой было написано маёмость амбасады США у Беларусі, и ніколі не вяртаў. Я уявіў, як стаіць загадчик бюро в этом кабинете, и думаю, надо сказать так, каб ён мог повторить мой отказ дастаткова пераканаўча. Я кажу: я не памятаю, ці быў нават допіс падпісаны, трэба праверыць. Але в метро і до кампутера дабяруся толькі заўтра, а сувязь зараз перарвецца. Я паслухаў, як он адказаў, і адключыў телефон. Вечером мы сустрэліся. Загадчик сказаў, што КДБ паставіў ультыматум. А 9 раніцы яны павінны ведаць імя. Я звязаўся тады з Вашингтоном, з нашими юристами, рассказаў ситуацию, попросил, значит, то, что называется guidance, указания, як дзейнічаць. Но протягивалось это обмеркование пару гадзінаў по Вашингтон, Прага, Вашингтон, Менск, звонили, и нарэшце 10 вечера я атрымаў рашэнне кіраўніцтва. Імя давядзецца назваць. Причины такие. Человек не просил заставаться анонимным. Мы не обещали, что он застанется анонимным. И третье, вот этой вот такого кшталту акции, связанные с громадской небяспекой, ну як вот диверсия, саботаж на метро, это громадская значная падзея, небяспечная. И полиция во всем свете шукае тых, хто это паведамляе. Потому что человек, які паведаміў, па-першае, сам мог это зрабіць, каб праславіцца. Мог нешта пабачыць, і яго інфармацыя можа быць каштоўнай. Іншымі словамі, это легітымнае, законнае патрабаванне паліцыі. Так что постанова радио была сказать. И вот, ведаете, в этот момент я чув себя, как меня придавило просто над могильным каменем. Базовый принцип американской журналистики – не выдавать крыніцаў. Для меня еще особисто, конечно, было абсолютно жахливо выдавать крыніцу КДБ. Я займаўся гісторыяй савецкага тоталітарызму, пісаў кнігі на эту тему, здымаў фільмы. Я был сябрам камісіі Верховного Совета ў справах рэпрэсіяў. И мне выдать крыніцу вот этой конторы, и причем, что цікава, я, коли не выканую распоряджение начальства, бюро будет разгромлено, працаваць мы не сможем, ну и меня трэба звольняць, я не выканал, да? Коли я выдам крыніцу,
то я сам не могу оставаться директором. Что же я за директор, який видає свої криниці, що я журналіст? Мені треба заходити. Тобто для мене вище було і так, і так. І тут я подумав, а что, коли этот человек сам погодится назваться, сам захоче назваться? Тоді, мне не треба видавати криницю, бюро не буде розгромлено. И чем больше я думал, тем больше мне эта идея как бы набывала моц. Але было уже 10 вечера. Я стал звонить разным знакомым. Там в ТБМ пытаться. Ведаете, вот есть такой инженер с таким прозвищем, кто-нибудь ведает? Никто не ведал, прозвище распространенное. А 12 ночи я спинил звонки. Поспал пару годинов, подхопился коля 5. И думаю, ну, позвоню в доведку. А доведка в Менску платная. Позвонил, а мне девчина каже, ну, знаете, у нас таких 2 сторонки таких прозвищев. Ведаете там, где живее, все такое? Не ведаю. Я кажу, ну, так у вас платная, дайте мне перший просто. Ну, дала. Назвал некая бабка, поднялась, облаяла меня. Я перезвонил еще раз другого дала, 3-го, 4-го. Ну, масса людей были незадоволены. Но недзе на звонку 6-м я почув отказ. Ні, такого тут нема. І он тут более не живе. Я затаив дихання, кажу, вельми пільно треба, це з працею зв'язане. Він каже, почекайте. Праз хвилину я вже мав мобільний телефон інженера, набрав його. Ми зустрілися на далекій станції метро. Я розказав йому ситуацію, сказав, що будуть шукати, сказав, що прийде КДБ. І спитався, чи не погодиться він назватися і дасть нам інтерв'ю для радіо. Назвав. Він сказав, звісно. Я записав з ним інтерв'ю і дав йому пораду. Коли до вас прийдуть, нічого не придумляйте. Скажите, что я вам раніше позвонил, приехал, зустрівся, записав інтерв'ю. Не старайтесь их обыграть. Они больше практикованные, на вас зловят на незручности. Говорите все, як есть на самой справе. И вот я вернулся назад в бюро, мы сняли худенько текст, и недзе о 8:30 опубликовали его на сайте. Уже интервью его, аудио. С прозвищем зусим. Ровно в 9 звонить с телефону в кабинете у загадчика бюро. Звонить полковник. Но я чекаю отказу. А ему загадчик бюро каже, а ви б не чекали отказу, а наш сайт зранці почитали. Така пауза довга, так довго, потім такий ляск трубки. Да-дах! Юры, это была лепшая пауза в моем професійному житті. Наступне моє питання про, може, далекое минулое. Ви добре ведаете беларускую эміграцыю. Она мела шмат хваляў, была і паслярэвалюцыйная хваля, і пасляваенная хваля, цяпер яшчэ адна хваля. І вот в тыя глухія гады 50-е, 60-е, 70-е, вот людзі з гэтых эміграцыяў, як яны уяўлялі сабе з'яўленне вот новай іншай Беларусі? Это помре Сталин, и будет все добро. Ці помре Хрущев, и будет все добро. Помре, я не ведаю, Брежнев, ці там, я не ведаю, войски НАТО увойдут в Беларусь, вызволить. Вот, ну, вот я разумею, что это все, магчыма, в каком-нибудь 65-м годзе уяўлялася ввогуле фантастыкай. Но вот як бы фантастыка якога кшталту у людзей тады была, бо і зараз при цяперашняй сітуацыі так здаецца, што все настолькі як бы нязменна, што незразумела, як оно можа змяніцца. А як тада это уяўлялася? Юрий, ваше питання вот, з тим же самим поспіхом можна адресувати було і української міграції, російської міграції, грузинской. В этом сенсе все больше-меньше были на однольковой хвале. Это была хваля антикоммунизму, перш за все. Перемены до лепшего связывались, конечно, с крушением коммунизму, и шлях до этого было показать его жахливую природу, что, в принципе, лепш за всех оказалось зрабіў Александр Солженіцын. Для Беларусі была своя асаблівасць. Беларусы мелі вельмі моцны апірышча, вельмі моцную платформу. Она называлась БНР. Беларуская Народная Республика, спроба демократичного дзяржаўнага усталявання беларускай дзяржаўнасці заставалася в мінулым, але адначасна было конкретным вельми идеалом для будущего. В этом сенсе все, что
стваральнікі БНР спрабавалі рабіць, якія праграмы яны стваралі. Это былі, в прынцыпе, пачатак дэмакратычнага руху на пачатку 20-го стагоддзя па ўсёй Европе. Яны заставаліся плённымі, дзейснымі, і, в прынцыпе, яны ведалі, што рабіць. Што тычыцца ўжо больш канкрэтнага, як менавіта прыйдуць перамены, я не памятаю кансенсуса на эту тэму. Галоўныя тэмы, якія вы пералічылі, як могуць здарыцца, яны і гучалі ўвесь час. Што людзі паўстануць, што тыраны памруць, што эканоміка ляснецца, але сказаць так, што прыйдзе член палітбюро, кадравы партыйны кіраўнік, які зробіць нейкія прыме рашэнні і все это разваліцца, не, такой версии не было. В этом сенсе можно сказать, что и эмиграция, и люди внутри социалистичного лагеря не надто уявляли, як могут прийти перемены. Наступное питание может быть в нечем такое цеховое, что называется, хотя и не зусім. Гэта тэма вельмі модная у пэўных колах зараз, дэмакратычных колах. Гэта хто з нас працуе на КДБ, хто з нас працуе на Лукашэнку, хто з нас працуе, можа, на Лубянку. Ну, ёсць спецыялісты, которые ледзь не всех абвяшчаюць агентамі таго ці іншага. Што тычыцца Радыё Свабода, то вядома, што на Радыё Свабода працавалі людзі са савецкіх спецслужбаў. Это и на русской службе были, и на чехословацкой службе, на польской службе были. А вот на белорусской я не пытаюсь, ці былі яны, але вот наколькі эта тема была важной, наколькі ее абмяркоўвалі и на радыё, и в больш широких колах эміграцыі. Ведаеце, это агульначалавечая такая слабасць ёсць. Знаходзіць прычыны сваіх бедаў, ці калі рэчы не ідуць так, як ты хочаш, ці там нешта не адбываецца, знайсі вінаватага. Ну, часам знаходзілі што-то ведзьмы вінаватыя, ці там знахары, ці там нейкія, значыць, містычныя іншыя сілы. Вы памятаеце, Юрый, хто такі Вадзім Бакацін? Нагадайце нашим слухачам. Это былы кіраўнік КДБ СССР. Это апошні кіраўнік КДБ СССР. Вось я памятаю, в 1994 годзе Бакацін был у Мюнхене, і некая там канферэнцыя была, і яго запрасілі на радыё, он выступаў перад супрацоўнікамі. Ну, говорили там про реформы, про все, но вот галоўнае пытанне, якое так висела в паветры, ніяк ніхто не задаваў. Я тады, значыць, падняў руку і пытаюся, не мог бы ён сказаць, колькі КДБ мела сваіх агентаў на Радыё Свабода, ці мае цяпер? Вот, ну, павісла такая цішыня, Бакацін кажа, ведаеце, колькі было, я не ведаю, але цяпер, ну, по-моему, нема. І я не буду каментаваць, што тут мог уже былы старшыня КДБ, якому рэферэнты не падрыхтавалі даведку, да і стаў бы ён са мной гаварыць, правда? Але пытанне такое, канешне, весь час, бо людзі зноў-такі, паўтаруся, слабыя, гучыць. Я рабіў даследаванне, як адбываюцца рэформы спецслужбаў пасля падзення камуністычных рэжымаў у краінах сацыялізму. І вось я паехаў аднойчы ў Нюрнберг. В Нюрнберге разбіралі архівы Штазі, нямецкага КДБ. Калі в 1989 годзе разбурылася сцена, Берлінскі мур, в Штазі адразу пачалі резаць на паперарэзальных машынах вот гэтыя дакументы і потым паліць іх. Але не хапала магутнасці. У выніку, калі ўжо будынак Штазі захапілі, то аказалася, што там просто сотні мяхоў, набітых парэзанымі паперамі, якія не паспелі. Была створана спецыяльная камісія пад кіраўніцтвам пастара, здаецца, яго прозвішча Гаук было. Он потом был нават прэзідэнтам Нямецчыны, якія разбіралі вот гэтыя паперы. І вось я был у этой, так сказать, установе в Нюрнберге, она была, где десятки людей занимались тем, что рабілі сортировку порезанных этих лусточек. И я пытаюсь одного, значит, супрацоўніка, кажу, скажите мне, ласка,
А от в вашому випадку, який був самий складаний документ, який вам треба було справити? Він говорить, да, був один документ, який я складав 2 тижні, тому що він складався з 40 кавалочків. Їх треба було знайти. Да? Я кажу, і що це був за документ? Він каже, це був список сотов. Це самий важний, датклівий документ, який мають спецслужби. Звісно, будь-які спецслужби засилають своїх агентів у ворожі ці важні для влади осіротки. Це практика така. Що робити? Да? Перше, от не тратить, я би сказав, час на оправдання. Справа в тим, що ще під час Андропова КДБ розпрацював таку тактику обговора. Викликали дисидента некого на проверку документів, виписували пропуск, а потім він виходив з будинку, а в цей час викликали другого. І тот раптом бачить, виходить дисидент. І з пальовкою усміхається, нічого з ним не відбулося. Ага, значить, він агент. Оправдатися, коли нема доступу ні до архівів, ні до яких звісток, ну, амаль немагчыма. Це вельми паспяхова дзейнічала за часом Советского Союза. Ось я би сказав, що для тих, хто зараз з цим сутикається, особливо в осередках еміграційних, по-перше, не підливати вот этого кислороду у полум'я чуток, займатися своєю справою, тому що вони хочуть, щоб ви не займалися своєю справою, займатися своєю справою. А глядзець не на словы, а на справы, причым доўгатэрмінова. Это вот вы працуеце, прымаеце рашэнне, а яны чакаюць, і могуць чакаць вельмі доўга. Ну і третье, конечно, не подставляться, не давать подставу для компромату, сачыць за своими сродками сувязі. А калі компромат все ж таки ёсць, ну, прымаць рашэнне, што пра яго трэба паведаміць. Бо это один из способ в этом сэнсе вызвалення. Губляць час на тое, каб супрацьстаяць самому спецслужбам, амаль што марна. Але вось не даць ім магчымасць уплываць на вас, это, мне здаецца, дзейнічае найбольш эфектыўна. Наступне питання про ваш, в певному сенсі, особистий досвід. Ви на самом початку сказали, что для многих в Беларуси это увособляло белорусская служба – это американская служба. И у нее, сапраўды, как бы такая двоистая идентичность. С одного боку она белорусская, с другого боку это американская установа, она фінансуецца з Кангрэсу. Вышэйшае кіраўніцтва радыё – это американскія грамадзяне, прызначаныя ізноў жа прэзідэнтам, Кангрэсам. І за гады свайго дырэктарства вам шмат давялося камунікаваць з американскімі палітыкамі, з американскімі чыноўнікамі, з американскімі менеджерамі радыё. Вось скажыце, вы адчувалі некую дыстанцыю паміж імі і сабой? Вы чалавек з Беларусі, з савецкай Беларусі, вы в ёй нарадзіліся. И вот это киплингаўское вы себе часом паўтаралі: «East is east, west is west». И вы east. Ведаеце, я бы сказал, что я большую дистанцию адчуваў со своим коллегом Данчиком. Не по професійных и не там, по палітычных нейкіх параметрах, а вось по культурных якраз. То, як Данчик глядзеў на свет, потому что, конечно, з ім я нашмат больш часу правёў, чым з любымі маімі сустрэчамі ў Кангрэсе США, ў Дзярждэпартаменце ці з кіраўніцтвам замежнага вяшчання. Вось я бы сказаў, што тут адчувалася іншае стаўленне да жыцця, да яго каштоўнасці, да таго, што дапушчальна, што не. В этом сэнсе, конечно, было чаму павучыцца. А што тычыцца камунікацыя ўжо з рознымі амерыканскімі высокапастаўленымі асобамі, там, не ведаю, ад Кандалізы Райс да кіраўнікоў замежнага вяшчання, да не, ніякіх праблем в камунікацыі у нас не было, она была прафесійная, она была в рамках, в прынцыпе, агульных прынцыпаў. Я бы не сказаў, што ўзнікалі нейкія моманты. Хутчэй вось менавіта вот эта вот розніца ў культуры. Все ж таки сапраўды
Я нарадзіўся в Беларуси, большую частку жыцця правёў в Беларуси, и это иначе формуе твои навыки, от некоторых трэба было пазбавляцца, некие твои реакции, нешта то, что тебе падавалася нормой, не павінна быць нормой, вось гэтаму трэба было вучыцца. Вось такое весь час працягвалася. Вам, Юры, больш скажу, и зараз это еще працягваецца. Александр, ну вот это 30 годов вашего служения, это амаль полова всего часу існавання службы. Што змянілася у ёй, як змянілася яна за час вашага кіраўніцтва, за час вашага служення? Вот пытание, Юра, на якое я, дали Бог, не хотел бы отказывать. Не только тому, что вот надо взять эту, вот тут все написано, книжку прочитать, а дзеля того, что, ведаеце, змяніўся контекст, змяніліся тэхнічныя магчымасці. Мне здаецца, што больш важным пытаннем застаецца, што засталося нязменным. Вось это пытанне, оно больш адрасаванае ў будучыню. І я, конечно, вельмі ганаруся тым, што нязменным застаецца рух і накірунак руху беларускай службы радыё «Свабода». Туды, дзе няма цемнаты. Александр, яшчэ одно пытанне пра пакручасты, скажем, шлях, у тым ліку і радыё «Свабода». Наколькі я ведаю, якраз на пачатку 90-х гадоў у Вашынгтоне всур'ёз разглядалася магчымасць закрыцця увогуле всего радыё «Свабода». Бо, як бы все, конец гісторыі, вот Фукуяма ж написал, так сказать, поставил кропку. И теперь навошта этот реликт холодной войны, по выразу того, значит, чиновника белорусского, закрыть, экономия сродкаў. Наколькі я ведаю, и потым былі вот хвалі, так сказать, когда абмяркоўвалася, что, а может быть, навошта это. Такое, может, смешное пытанне, может, оно и не вам. Навошта Америцы радыё «Свабода»? Ведаеце, это пытанне паўставала і будзе паўставаць увесь час. Стварэнне амерыканскага замежнага вяшчання – это дарагі падарунак усяму свету, і это падарунак, в принципе, за грошы саміх амерыканцаў. Это Кангрэс забірае грошы з падаткаў і вылучае на іх, а не на будаўніцтва, скажем, моста, ці новыя там дарогі, ці дапамогу там пенсіянерам. Праблем у Амерыцы хапае. І палітыкі ўвесь час будуць задаваць такія пытанні. В 93-м годзе адзін сенатар выступіў з прапановай, як скараціць выдаткі бюджэтныя, і там было 250 пунктов. Вот это сказать. Номером 1 ішло скасаваць, памятаю, датацыі на выраб махера, такая шерсть некая, да? А номером 2 шло закрыць радыё «Свабода». Ведаеце, па-першае, это акцыя солідарнасці. Америка, палітыка амерыканская, вельмі значную частку ей займае ідэалістычны складнік. Это складнік універсальных правоў чалавека, складнік падтрымання ідэалаў свабоды, складнік дэмакратыі. Асабліва дзякуючы ці з-за савецкай прапаганды, расійскай прапаганды, гэтыя паняцці сур'ёз не ўспрымаюцца на этой тэрыторыі. Ну што вы гаворыце, да, якая там свабода, і ўсё, паглядзіце самі на сябе. Это не так. Насамрэч, это сапраўды рэальныя чыннікі, якімі кіруюцца людзі, калі прымаюць рашэнні. Яны іншыя людзі, не такія, як тыя, што сядзяць у Крамлі ці сядзяць у адміністрацыі прэзідэнта Беларусі. У іх іншыя каштоўнасці. А другое, ведаеце, вот мы пачалі нашу гутарку з песні Уліса «Радыё «Свабода». Там ёсць такія загадкавыя словы. Слухаюць нас там, дзе няма цемнаты. Я вот доўга не мог зразумець, што тады аўтар пачуў, чаму ён так, пра што ён напісаў. Это ж вы павінны нас слухаць, да? А яны кажуць, нет, слухаюць нас. Ведаеце, радыё «Свабода» – это таксама канал зваротнай сувязі. Вельмі
важны і вельмі істотны, які іначай проста не амерыканскія палітыкі, ні палітолагі, ні аналітыкі, ні інтэлектуалы в універсітэтах не атрымалі бы, калі б не было этой станцыі. Нашы матэрыялы часта перадрукоўваліся, на іх спасылаліся в самых аўтарытэтных амерыканскіх выданнях. Вось на мінулым тыдні я апублікаваў артыкул у часопісе, які выдае Джеф Гедмен і Фрэнсіс Фукуяма «American Purpose», і дзе расказваў пра нашу працу, пра нашых зняволеных, пра ролю радыё «Свабода». Яны ўведваюць, дзякуючы таму, што это іх грошы, іх аперацыя амерыканская, якая дапамагае, яны хочуць ведаць, як яна працуе, якія ёсць вынікі. І это стварае вельмі важны канал для прыняцця інфармаваных рашэнняў для Беларусі. В тым ліку, асабліва з улікам таго, што ў Беларусі зараз фактычна няма амерыканскай амбасады, сцяг спушчаны, ніякіх з 2008 года, з 2008 года няма амбасадара. І інфармацыю, якую можна все тыя гады было з даверам атрымаць, это была інфармацыя радыё «Свабода». Іншымі словамі, мы не толькі дапамагаем выконваць, ажыццяўляць ідэалы амерыканскай палітыкі, але і дапамагаем гэтую палітыку фармаваць. Але і самае апошняе пытанне – это што б вы пажадалі беларускай службе радыё «Свабода» на наступныя гады? Это вельмі проста. Я бы пажадаў як мага хутчэй сустрэцца з Ігорам Лосікам, нашым калегам, які атрымаў самы вялікі турэмны тэрмін у гісторыі беларускай журналістыкі – 15 гадоў. Дачакацца Андрэя Кузнечыка, нашага калегу, які адбывае 6-гадовы тэрмін. Сустрэцца з Ігорам Карнеем, яшчэ адным калегам, які таксама знаходзіцца за кратамі. Сустрэцца, абняцца, асвяткаваць іх перамогу. Самае галоўнае на радыё «Свабода» – это людзі. Людзі на свабодзе. Шановнае спадарства, я нагадаю, што з намі быў былы дырэктар беларускай службы радыё «Свабода» Александр Лукашук. А за тым, як будуць разгортвацца падзеі далей у свеце на радыё «Свабода», вы можете сачыць на YouTube-канале «Свабода Прэміум». І віншую вас з нашым і вашым юбілеем беларускай службы радыё «Свабода».